ранку. Прывітанне ўсім. Ай, што гэта? Ой. Гэта мышы? Што ты, мышэй у нас быць не можа. Тады хто мяне схапіў? Ой, ніхто зноў мяне цапнуў. Ой, і мяне. Лесік, ну, з нагамі на стале не вельмі ветліва сядзець. Ветліва, не ветліва, а сядзець я буду толькі так, і табе раю. Ай! Вара, ты ўбачыла, што гэты монстрык у масцы вельмі кагосьці нагадвае? А ці не наша Кася гэта была? Кася? А чаму яна пад сталом сядзіць? Ды яшчэ ў падводнай масцы. Я пакуль што нічога не разумею. І я таксама. Сябры, а вы што-небудзь разумееце? Усе нашы гледачы нічога не разумеюць. І што тут незразумелага? Я проста вырашыла стаць разведчыцай. Кім? Разведчыцай? А што? Я якраз падыходжу для гэтага. Ой, мне трэба адсмяяцца. Я нават гаварыць зараз не магу. Кася разведчыца. Ой, давайте лепш паглядзім які-небудзь вельмі сакрэтны мультфільм. Супраць сакрэтнага мультфільма ніхто не будзе. Ніхто не будзе. Разведчыца. І дзе наша разведчыца? Як дзе? Схавалася пад сталом. Кася, ау! Касечка, ідзі да нас. Тудум, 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 тудум. І навошта так крычаць? Я цудоўна вас чую. Ой, Кася. Кася? А хто яшчэ? Хіба не пазналі? То ў падводнай масцы, то ў чорных акулярах. А так усе разведчыкі робяць. Галоўнае – маскіроўка. Ніхто не здагадаецца, што побач з ім зараз разведчык. Я быццам звычайная дзяўчынка. Звычайная? А чаму ў чорных акулярах? У нас жа сонейка ў пакоі не свеціць. І праўда, не свеціць. Але такіх разведчыкаў я на фота бачыла. Кася, а ты не хочаш зноў у тэлевядучыя вярнуцца са сваіх разведчыц? Хочу, але мне і вядучай хочацца быць, і разведчыцай таксама. Кася, цябе можна пазнаць і ў масцы, і ў любых акулярах. Ты ж у нас адзіная і непаўторная. Але разведчыкі самымі першымі даведваюцца пра ўсе сакрэты. А хіба гледачы Добраранка не даведваюцца першымі пра ўсе навіны? Так, дайце падумаць. У мяне адказ адзін. Той, хто глядзіць Добраранак, ведае ўсё і пра ўсё. Ой, і праўда! З намі раяцца, цікавыя гісторыі пра сябе расказваюць. А мы любім дзяліцца з гледачамі самымі унікальнымі фактамі. Ды самыя цікавыя мультфільмы паказваюць толькі ў нас. Ага. Хто-небудзь яшчэ сумняваецца, што ў нас самыя лепшыя вядучыя і самыя лепшыя гледачы? А яны цудоўныя мастакі, якія ўдзельнічаюць у нашых конкурсах. Памятайце, мы аб'яўлялі конкурс на лепшую усмешку. Вельмі прыгожыя усмешкі мы атрымалі ад сястрычак Дар'і і Діяны Рылах з вёскі Вялікія Чучевічы Лунінецкага раёна Брасцкай вобласці. На малюнку вельмі прыгожая дзяўчынка, якая ўзгадвае пра свае летнія канікулы, а на другім дзяўчынка, якая размаўляе з вясёлымі дэльфінамі. Такія цудоўныя малюнкі абавязкова заслугоўваюць падарунка ад нас і часопіса «Рюкзачок». А вось гэты цудоўны малюнак мы атрымалі ад Анастасіі Лукашовай з Гомеля. Дзяўчынка вучыцца ў 4 класе, займаецца танцамі і ў тэатральнай студыі. О, Настя вельмі марыць стаць сапраўднай модэллю і хоча дэманстраваць свае прыгожыя строі на подыуме. нават маляваць Настачка любіць дзяўчынак-мадэляў. І нам вельмі спадабалася, што Настя напісала пра тое, што вельмі любіць зайчыкаў і кролікаў. А яшчэ дзяўчынка гаворыць вялікі дзякуй тым, хто прыдумаў нашу перадачу. І табе дзякуй, Анастасія.
чакай ад нас невялікі падарунак. А мы хочам перадаць усім, што чакаем лістоў з малюнкамі і аповедам пра сябе. А зараз самы час паглядзець ранішні мультфільм. А дзе наша Касечка? Зноў вырашыла ў новым вобразе з'явіцца. Цікава, у якім на гэты раз? Падказвайце, у якім вобразе можа з'явіцца наша Кася? Хто? Кася міліцыянер? Хто? Кася клоун? Ці вам больш падабаецца Кася ў ролі строгай настаўніцы? Лічу, што з любой роляй наша Кася справіцца цудоўна. Між іншым, я ўсё чула, і ўсе ролі мне падабаюцца. Але я вырашыла, што лепш за ўсё у мяне атрымліваецца быць проста Касей, дзяўчынкай з зайчыкам. Нам і праўда, лепш за ўсё быць самімі сабой. Толькі я ведаю сакрэт, як выглядаць больш прыгажэйшымі. Гэта калі на нашых тварыках цудоўныя усмешкі. Зараз хутенька пакажыце, як цудоўна вы ўмееце усміхацца. І мне здаецца, што ў нас ёсць пераможцы ў конкурсе ранішніх усмешак. Мне падабаецца вось тая дзяўчынка. А мне братик з сястрычкай, якія вельмі цудоўна усміхнуліся перад экранам. А мне падабаюцца усмешкі самых маленькіх нашых гледачоў. Я ведаю, якую ўзнагароду трэба прапанаваць нашым гледачам за такія шчырыя усмешкі. Гавары, якую ідзею яе атрымаць. Усім нашым гледачам спадабаецца цудоўны мультфільм. Давайте хутчэй глядзець! Мы забыліся спытацца ў нашых гледачоў, як яны бавяць свае асеннія канікулы. У мяне асабістая просьба. Раскажыце мне па сакрэце, колькі кніжак вы прачыталі і якія вам спадабаліся больш за ўсё. А я хочу запытацца, ці навучыліся дзяўчынкі заплятаць коскі якім-небудзь новым спосабам? А мне вельмі цікава, ці пазнаёміліся вы з новымі сябрамі. І пра што цікавае вы даведаліся падчас канікул? Не лянуйцеся і пра ўсё гэта напішыце нам. А хто умее маляваць, і намалюйце. Адрас памятаеце? Мы з задавальненнем нагадаем. 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электроннай поштай? Яе вы зараз бачыце на сваіх экранах. А яшчэ адкажыце, калі ласка, ці паспелі вы зрабіць якія-небудзь працы з дарункаў восені? І можа у вас нават ёсць фатаграфіі сваіх прац? Калі вам дапамагалі дарослыя, гэта цудоўна. Разам любую працу рабіць весялей. Можаце даслаць нам фотаздымкі са сваёй асенняй выставы. А з вашых фатаграфій мы наладзім вялікую фотавыставу «Добраранка». Толькі трэба ёй якую-небудзь арыгінальную назву прыдумаць. Асеннія загадкі падыдзе? Ці асенні калейдаскоп? Ці асеннія фантазіі? Сябры, вы ўсё зразумелі? Чакаем вашых прац. А зараз самы час дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца заўтра зранку У нашым Добраранку! Не праспіце.